Санкцыі памылка захаду вядуць яны да галечы народу, а Расія скарачае свой павадок для дыктатара. Ціханаўская фігура, якую выкарыстоўваюць, каб агучваць пэўную павестку, і яна і Павел Латушка працуюць у парадыгме Пуціна. Не з'яўляецца легітымным і Лукашенко, але хоча вечна заставацца пры ўладзе і трымае у закладніках нацыю. Ацэньвае вядомы палітык Зянон Пазняк і бярэ справу ў свае рукі, ды стварае часовы нацыянальны ўрад Беларусі. Структура мае змагацца з пагрозамі нацыянальнаму існаванню, а што ж з Радай Беларускай Народнай Рэспублікі, народным антыкрызісным управленнем, кабінетам Святланы Ціханаўскай ды іншымі. Чаму нельга ўсім разам дасягнуць супольнай мэты і мары, якая вядомая кожнаму? Вядомы палітык ужо на месцы, я ўжо з ім спадарства размаўляў, і ўжо праз момант Зянон Пазняк з'явіцца ў гэтай студыі, ды адкажа на мае пытанне. Вітаю, спадарства, тыдзень вяртаецца ў жывы эфір. Сергей Падсасонны, што сёння яшчэ ў нас? Закатавалі да смерці. Ёсць аўдыа, відэа, сведкі і факты, але фармальна вінаватых няма. Справу аб забойстве Романа Бандарэнкі прыпынілі. Падазраванага Лукашенко прызначыў сенатарам. Я до сих пор в шоке, не могу до сих пор прийти в себя и в очередной раз убедилась, что спасение утопающих – это дело рук самих утопающих. І новы зліў ад кіберпартызана ў цэнтру увагі журналісты Белсату і Радыё Свабоды. Нас абмяркоўваюць, вырашаюць, што з намі рабіць, а мы лічым, колькі разоў цягам пары хвілінаў гучыць нецэнзуршчына, па-сапраўднаму зорныя хвіліны гэтак званых сілавікоў. Значит, если Белсат будет снимать, если Белсат будет обозначен, ну, не важно, стрим вести, все остальное. Значит, в отношении, если стрим, мы это подтверждаем, видим, уже сразу административный процесс 22.9, вся аппаратура изымается как мера обеспечения административного процесса. І пытанне пра адзінства на фоне глыбокіх падзелаў. Лукашенко святкуе. На радасць узурпатару аўтобусы везлі бюджэтнікаў у сталіцу. А тысячы беларусаў, якіх змусілі пакінуць краіну, выйшлі на свае акцыі па ўсім свеце. Все памятуюць цудоўны супольны парад чырвонага войска і фашыстовскіх войскаў, так? Такія святы нельга назначаць аднаму чалавеку. І калі Лукашенко сыдзе, то я думаю, гэта стане звычайны дзень. Вядомы палітык Зянон Пазняк гаворыць пра стварэнне ўраду, свайго ўраду, які будзе змагацца за нацыянальную незалежнасць і нацыянальныя вартасці. Чаму ён патрэбны і чаму мы, беларусы, павінны за ім пайсці? Гэта іншае пытанне да спадара Зянона, які ўжо ў нашай студыі. Вітаю вас. Добрый день. Ёсць Рада Беларускай Народнай Рэспублікі, ёсць народнае антыкрызіснае ўпраўленне Паўла Латушкі, ёсць кабінет Святланы Ціханаўскай і іншыя структуры. Чаму мы, беларусы, павінны пайсці за вамі? Вы напалохали белорусу. Пытание зусім не такое. Это вы паўтарылі, ну, может быть, каментары людей, якія не разумеюць, што гавораць. Может быть, что ў медыі плавае. Это зусім не тое, пра што вы сказали. Значит, объявлено, что ствараецца часовы нацыянальны ўрад Беларусі, які ставяць перад сабой задачу на выпадак, калі неабходна яго будзе прысутнасць у Беларусі, датрымаць парадак і датрымаць незалежнасць Беларусі. Каб не здарылася так, як у 2020 годзе, калі пачаліся пратэсты, якіх ніхто не чакаў. Ніхто. І ў выніку гэтыя пратэсты сядвалі чужыя людзі. І утварыўся поўны разлад. А зараз мы перажываем не то што рэпрэсіі, а перажываем гібридны геноцид. Так вось, каб такога не было, павінна быць структура, павінен быць урад, які возьме на сябе адказнасць за лёс Беларусі, за лёс парадку на Беларусі і за лёс
рэформ і выбараў. Гэта павінна быць зроблена ўжо цяпер. Гэта ніякі не ўрад, які будзе функцыянаваць, будзе мець тут нейкія сродкі, тут будзе мець свой штат. Нічого падобнага. Гэта зусім не тое. Гэта ценявы кабінет. Гэта тая структура, якая павінна быць створана на час, калі яна будзе патрэбная. А хто будзе ў гэтым кабінеце, хто будзе ў гэтых структурах? Значыць, існуе створаная праграма рэформаў. У 2017 годзе над ёй працавалі прафесіяналы, нашы дэпутаты незалежнасці. Это праграма «Вольная Беларусь». Там па ўсіх галінах жыцця дзяржавы зроблены пэўныя праектныя прапановы. Эта праграма была абмяркована ў Беларусі на ўсіх рэсурсах, скажам, на Тутбаю 360 тысяч каментароў. Яна была вельмі шырока абмяркована, потым абмеркаванне было ў Вільні, абмеркаванне было ў Варшаве і ў Нью-Йорку. Эта праграма існуе. Там усё, там і ахова здароўя, там і эканоміка, там і банкавая сістэма, там і міжнародная палітыка, там і самакіраванне, ўсё. Это адзін момант. І другі момант, ёсць механізм, які працуе. Это механізм, які рэальна можа прывесці да змены ўлады ў Беларусі. Гэта механізм ёсць. І не хапала толькі вось этой палітычнай структуры. Яна павінна быць. Таму што механізм сам па сабе павінна быць палітычная структура, урад, які будзе стаяць на нацыянальных пазіцыях, зыходзіць з нацыянальных інтарэсаў Беларусі, а не падыгрываць Пуціну, Маскве альбо Еўразвязу. Вот гэта мэта стварэння гэтага ўраду. Людзі ёсць, часткова яны ў Беларусі, таму яны ўвогуле не будуць называцца, часткова людзі у Польшчы, у Злучаных Штатах, у Нямецчыне, у Літве. Гэта кабінет, ён не вымагае падзела на міністэрстве, там вялікую колькасць людзей. Гэта павінна быць тая структура, якая будзе рэгуляваць, якая дзве задачы галоўныя. Это забеспячэнне парадку, увядзення ў прававое поле і забеспячэння суверэнітэту Беларусі. Падразянан, калі мы глядзім на тое, што нам прадстаўляе кабінет Святланы Ціханаўскай, дакладна тыя адмыслоўцы, якіх Святлана Ціханаўская запрасіла да сябе ў гэты кабінет, народнае антыкрызіснае ўпраўленне Паўла Латушкі, то мы бачым там вельмі падобныя рэчы. У чым адрозненне? Адрозненне вось у чым, што калі гэтым людзям кабінету Ціханаўскай спыніць гранты, спыніць фінансаванне еўрапейскае, то ад іх астаецца пыл. Іх проста няма. Мы ёсць людзі самадастатковыя. Нам не трэба ніякое фінансаванне. На першых парах тое, што мы будзем рабіць, нам дастаткова нашых рэсурсаў, якія ў нас ёсць. Але ці ёсць беларусы, а дакладней мільёны беларусаў, якія пойдуць за вамі, бо гэта вельмі важна. Святлана Ціханаўская і платформа «Голас» паказвае, што ёсць сотні тысячаў беларусаў, якія гатовыя ісці за ёй, і фармальна яе прымаюць сёння як прэзідэнта, бо яна выйграла выбары. Значыць, гэта вялікая нацяжка, што яна выйграла выбары. Так як і Лукашенко выйграў выбары. Выбары ў Беларусі не адбыліся. Няма ніякіх аргументаў і фактаў і дакументаў, якія б сведчылі аб тым, што ў Беларусі быў выбраны ў 2020 годзе прэзідэнт. Пазіцыя штатаў менавіта Злучаных Штатаў на гэтым і асноўваецца.
а это довольно серьезная политика. Менавіта амбасадарка Злучаных Штатаў Джулі Фішер асабіста мне ў інтэрв'ю гаварыла, што пра вынікі выбараў будзе даведацца вельмі цяжка, бо хутчэй за ўсё мы не будзем ведаць гэтыя лічбы, але сёння і гэта таксама пазіцыя Злучаных Штатаў, Святлана Ціханаўская, як я зараз цытую Джулі Фішер, з'яўляецца лідарам беларускай дэмакратычнай апозіцыі. Вы ведаеце, у палітыцы трэба стаяць на праўдзе. А так эта пазіцыя такая, як у Лукашэнкі. От ён аб'явіў, што яго 80%. На якой падставе? Ніякіх аргументаў няма, таму што нічога не можна праверыць. Не можна праверыць, таму што ўсё зроблена, прадумана. Інструкцыя цэнтральнай выбарчай камісіі такая. За 24 гадзіны павінны быць знішчаны ўсе бюлетэні. Ну, знішчаны, іх няма. Таму вы нічого не дакажаце. Ён мог і 90% сказаць. Тое саме з Ціханаўскай. Ніякіх доказаў гэтым няма. Факт палітычны, факт юрыдычны, рэальна, выбары не адбыліся. Вы лічыце, што Ціханаўская не з'яўляецца... Ну, безумоўна, элементарна, так як і Лукашенко. Кім з'яўляецца Ціханаўская для вас сёння? Я думаю, што гэта чалавек, я ўжо не раз пра гэта гаварыў, які трапіў у палітычны розыгрыш знешніх сіл. У першую чаргу Расіі і у пэўнай ступені некаторых палітыкаў еўразвязу, якія ў гэтую палітыку ўключыліся. Я магу даволі падрабязна расказаць, што гэта абазначае. Это политика, ну не то что помылковая, и она тупиковая. 29 вересня 2020 года Макрон, президент Франции, был в Вильне. И вот он заявил, что яны, значит, Европа, Франция будут тиснуть на Лукашенко с санкциями. И одночасно супрацоўнічаць з Пуціным, весці дыялог з Пуціным, таму што без Пуціна яны гэту праблему не вырашаць. Ну што можа быць лепш сказана? І от вынік які? А вынік такі, што ні Захад не мае ніякой стратэгіі адносна Беларусі. Няма аналізу, якая канфліктная сітуацыя ў гэтай краіне, якія сілы задзейнічаны. І аб'ектыўна атрымліваецца, што у тых санкцыях, што ўвялі, і у той блакіроўцы транспарта, выгаду мае толькі Пуцін, толькі Расія. І вот гэтыя словы Макрона паказалі, што людзі проста не арыентуюцца, што адбываецца. Таму гэтая, я прадоўжу на ваш адказ, таму гэтая фігура Ціханаўскай, яна, не будзем гаварыць ясна, хто яна ёсць, адкуль і што. Яна якраз тая фігура, на якую выкарыстоўваюць у пэўнай палітыцы. Я ўжо пра гэта не раз казаў. Ці вы паспрабавалі звязацца са Святланай Ціханаўскай, з ейным кабінетам і агучыць, абмеркаваць сваю пазіцыю? Бо калі у Нью-Йорку Святлана Ціханаўская была пытаная, ці яна б сустрэлася з вамі, то на гэтае пытанне публічна яна адказала, што калі спадар Зянон будзе мець такую волю, то яна гатовая. Ну, калі яна захоча, я яе прыму. Што ж, справа ў тым, што ў гэтым няма ніякай патрэбы. Таму што это абсалютна фантомная фігура. За якую ідуць тысячы людзей? Да, за Лукашэнкам ішло болей. Вы разумееце, што эта сітуацыя аналагічная. Трэба разумець, што такое тэхналогіі ў сучасным свеце, што такое прапаганда і што такое сучасны свет, які мае інтэрнэт, тэлевізію і так далей. Гэта трэба разумець. Таму гэта нічого не абазначае. Сёння за яе ідуць тысячы людзей, які ішлі за Лукашэнкам, а заўтра пра яе ўсе забудуць. Таму што гэта не ёсць палітык. Это падстаўная фігура, на якую паставілі людзі, якія за ёй стаяць, і якія выконваюць і з аднаго боку інтарэсы, і з другого боку інтарэсы. Але, магчыма, сёння так і робіцца палітыка, калі прэзідэнт стварае кабінет, а не кіруе аўтарытарна? Прэзідэнт павінен быць палітыкам, а не марыянеткай. Ён павінен элементарна разбірацца ў палітыцы і мець ён адказны
Справа в тым, што тыя людзі, якія за ёй стаяць, яны ні за што не адказваюць. Нават калі яны плануюць там свіфт закрыць, ці што, яны не нясуць ніякой адказнасці. І ў гісторыі іх не будзе. А вот Светлана будзе, таму што яна ўзяла на сябе адказнасць агучваць гэтую палітыку і гэтыя санкцыі, пра якія варта пагаварыць спецыяльна. І за гэта вы хочаце судзіць Ціхановскую, бо гэта вы агучылі ў апошнім інтэрв'ю. Нічого падобного. Это ізноў жа медыйная трактоўка маіх слоў. Я гавару аб тым, што яе становішча, якое яна займае, якое яна выконвае, прывядзе да таго, што яна пападзе пад следства. Дзеянне вот таких людзей, якія агучваюць пэўную палітыку, бяруць на сябе адказнасць, якая па сутнасці сваёй з'яўляецца антынацыянальнай палітыкай, таму што яна ў інтарэсах расійскай федэрацыі. А гэтыя словы, калі мы гаворым пра Святлану Ціхановскую, тое, што вы гаворыце, што санкцыі трэба адмяняць на пэўных умовах, ці гэта таксама не на карысць Маскве, парадаксальна сёння? Не. Санкцыі карысны толькі Маскве, яны не карысны нікому. Яны не карысны нашаму народу. А падзел унутры Яны не карысны апазіцыі Лукашэнку. ўнутры народу? І ў першую чаргу яны удараць па народу. І ўжо это ёсць. Самае галоўнае, што тая задача, якую паставіла Еўропа, аб тым, што гэтымі жорсткімі санкцыямі можна пазбавіцца ад Лукашэнкі, это ілюзія. Этого не будзе ніколі. Это немагчыма. І прыкладаў мы такіх не знаем. Які шлях? Першы шлях, то, што я ўжо не раз гаварыў, трэба спыніць усё тое, што тут заварылі. Спыніць санкцыі, спыніць рэпрэсіі, спыніць гібридны генацыд, спыніць блакіроўку транспартную ў Беларусі, і магчымасці такія ёсць. То бок выканаць усё, што хоча Лукашенко. Усё, што нам патрэбна, таму што Лукашенко хоча адно, а мы хочам другое. Лукашенко застаецца, Лукашенко гэтыя санкцыі не знішчаць. Это элементарная рэч. Як яны працуюць, гэтыя санкцыі? Ну, можна ж прааналізаваць. Безумоўна, у гісторыі мы маем шмат прыкладаў, калі санкцыі не ўратавалі тут народы гэтых краінаў. Тут мы можам, безумоўна, гэта ўсё прыводзіць і паказваць. Але што Захад павінен у гэтай сітуацыі рабіць? Быць ізноў занепакоеным, бо вельмі часта мы чуем беларусаў. Ну вось, Захад ізноў будзе занепакоены. Значыць, Захад мае толькі адзін выхад з гэтай сітуацыі, якую ён стварыў. Перамовы з рэжымам. Але рэжым не хоча размаўляць. Рэжым не хоча размаўляць, рэжым хоча размаўляць. Ну вот я вам, па-першае, як дзейнічаюць санкцыі. Падлічана, што вот гэтыя санкцыі, якія ўвялі, это дзесь 1,5 мільярда Беларусь траціць. 1,5 мільярда. Это было агучана. І вось месяц таму Лукашенко спатыкаецца з Пуціным. Што вырашылі? Пуцін дае 1,5 мільярда крэдыту. Але Абяцае даць. Абяцае даць, безумоўна, і не адразу, а будзе па частачках. Спачатку там 500 мільёнаў. Абяцанкі ад Пуціна дастаткова спецыфічныя. І трэба выканаць пэўныя умовы. Вот, потым будзе яшчэ пэўныя умовы. Значыць так, 1,5 мільярда страчваюць, так? І гэтыя 1,5 мільярда даюцца Пуціну. Што будзе страчана? Будзе страчана, скажем, БелАЗ, будзе страчаны МАЗ, будуць страчаны прадпрыемствы, там, калійныя угнаенні, ўсё. Што это абазначае? Это азначае, што будуць страчаныя рынкі. І гэтыя грошы, якія ўжо Пуцін дае, яны не пойдуць на аднаўленне гэтых рынкаў. Іх уже немагчыма аднавіць. Не перабівайце. Немагчыма аднавіць. Яны пойдуць на падтрымку Лукашэнкі. Яны пойдуць на падтрымку сілавых структур і гэтак далей. Вось як дзейнічаюць санкцыі. Лукашенко мае сабе выхад. Это Путин, это Россия. Для России вельмі выгодна гэтую палітыку санкцый, каб это продолжалось. Потому что задача, якую поставил Путин, поправить геополитическую ошибку, что вот Советский Союз разбурили. Треба вернуть все назад. И он эту политику проводит. И пытанні уже идут не ў тым, что он будет там, давать некие для экономики, энергетики. Энергетики как раз это закрывается. Пытанне будет стоять так, каб
обовязать Лукашенко пустить военные базы российские. И вот это уже пошло. Что значит знаходятся российские базы у Беларуси? Это оккупация. Это так отбывалась оккупация Прибалтики. Покуль что это называется вучебный центр. Гэта сёння нефармальнасць, бо па сутнасці ўсе сілавыя структуры ўжо узалежненыя ад рассіі, і таксама мы ведаем пра тое, што там прадстаўнікі рассіі таксама знаходзяцца, як і КДБ. Значит, одна справа, что структуры узалежненыя, яны юрыдычна, фармальна, яны ёсць беларускія структуры. Яны падлягаюць беларускім законам і падлягаюць прысядзе. І калі яны нешта парушаць, то яны будуць пакараныя. Але А вот калі тут будуць рускія базы, рускія войскі, то зусім другое будзе. Фармальна ў краіне таксама амаль 700 палітычных вязняў. Ці мы можам садзіцца за стол перамоваў, калі людзі за кратамі? Значит, Бо пакуль мы чуем ад вас тое, што трэба даць усё, што хоча Лукашенко, а што атрымаюць людзі. Хто-то вам кажа, што дасць у што хоча Лукашенко. Ну што вы гаворыце? Ну што вы гаворыце? Вы ж не чулі такіх слоў. Адмяніць санкцыі, гэта тое, што хоча Лукашенко. Транспартнае злучэнне, гэта тое, што хоча Лукашенко. Так. І гэта нам выгадна. Таму што выхаду няма. Мы павінны спыніць геноцид. Мы павінны спыніць гэтае знішчэнне. Мы павінны спыніць эту блакаду. Людзі павінны кантактаваць. Інакш не будзе ніякой дэмакратыі, ніякого жыцця. Людзям павінны дыхаць. І для гэтага ёсць магчымасць. Першае, трэба пачаць з аднаўлення транспартнай блакады. У гэтым зацікаўлены ўсе. Зацікаўлены і рэжым, і зацікаўлена Еўропа ў пэўнай ступені. Правільна. Вот глядзіце. Значыць, спыненыя авіяцыйныя пасажырскія перавозкі. У верасні гэтага года Lufthansa Group будзе разглядаць пытанне аб магчымасці вяртання назад этих перевозок. Это не значит, что это будет вернуто. Павінна быць умова, яны павінны паглядзець, ці бяспека будзе гарантавана, ці не. Астатняе будзе ў канцы кастрычніка. Будзе разглядаць Міжнародная асацыяцыя пасажырскіх перевозок. І зноў жа, это не значит, што яны адменяць, але будуць разглядаць і вырашаць пытанне. Вот ужо ёсць аснова для перамоваў. Сядайце, перамаўляйцеся. Гэта дыпламатычныя перамовы павінны быць. Ну, безумоўна, гэта не Лукашенко ні за які круглы стол ні з кім не сядзе. Это не перамоўны чалавек. Это ідзе дыпламатычнымі каналамі трэба рабіць. Вы з'яўляецесь перамоўным чалавекам, і той урад, пра які мы пачалі нашу сённяшнюю размову, будзе размаўляць з усімі палітычнымі структурамі. Гэты урад будзе толькі на Беларусі. Тут это ценевы кабінет, які рыхтуе адпаведную сітуацыю. Ён рыхтуе то, што я сказаў, уже не буду паўтарацца. А вот калі ўзнікнуць пытанні ў Беларусі, а для гэтага мы не чакаем, што нешта раптам там здарыцца. Ёсць рэальныя структуры, якія працуюць над гэтым. Ёсць адпаведны план. Вот. І ёсць падставы нам думаць, што это так будзе. Вот тады гэты ўрад будзе прымаць рашэнні. Ці гэты ўрад не будзе ізноў тэарэтычны? Які? Тэарэтычны. Это ўсё залежыць. Не, тэарэтычны ён не будзе, таму што калі это толькі на ўзроўні тэорыі, то ён туды не паедзе. Урад можа быць толькі тады, калі будуць адпаведныя умовы, калі пачнецца адпаведны рух, калі рэжым будзе, кажуць, вісець. Вы будзеце ствараць гэтыя умовы? Вы будзеце чакаць на гэтыя умовы? Не, гэтыя умовы ствараюцца. І прытым ствараюцца не толькі з боку дэмакратычных сіл, з боку нацыянальных сіл. Мы не маем вялікіх такіх магчымасцяў, але мы можам уплываць, мінуючы медыйныя структуры, таму што это палітыка, якая вымагае кантактаў у першую чаргу. І вось гэтыя кантакты, якія зараз знішчаны, яны ў першую чаргу неабходны эміграцыі, яны неабходны дэмакратыі, і яны неабходны захаду. Калі вы не кантактуеце з народам, то пра якую дэмакратыю вы гаворыце? Пра што вы гаворыце? Вы як структура і вы як палітык маеце уплыў на Беларусь, на беларусаў і на палітычную сітуацыю сёння? Я магу адказваць толькі за тых людзей, за тыя структуры, якія пад маім кіраўніцтвам, пра партыю і астатняе. Это я магу адказваць. Які гэта ўплыў? Нават калі яны будуць знішчаны, яны застануцца ўсё роўна. Таму гэты
урад не такі, як яго уяўляюць, што это вот нейкі кабінет, які будзе нечым кіраваць, мець тут. Не, это зусім, это ценевы кабінет на выпадак тады, калі рэвалюцыйны працэс выйдзе ў стан супрацьстаяння. Зараз Беларусь не тая. Это не часы Лукашэнкі. Гэта, што прайшло, беларусы не высоўваюцца, што называецца. Но Лукашенко ўжо не мае ніякай падтрымкі. Бальшыні не мае. І гэта доўга быць не можа. Ідуць працэсы, і гэтыя працэсы ідуць не толькі ў сферы там інтэрнэту, у сферы этой самай інфармацыі. Гэтыя працэсы ідуць. І гэтыя працэсы прывядуць да выніку. І паўтараю, самае важнае, каб гэтым вынікам кіравалі беларусы, каб яны заходзілі з беларускіх нацыянальных інтарэсаў. Спадар Зянон, ці вы ўплываеце на гэтыя працэсы? Значыць, у пэўнай ступені гэты ўплыў ёсць, але я чаму так думаю, таму што я думаю, што сказаць, таму што не ўсё я магу сказаць. Разумееце? Вот. Сітуацыя такая, што мы знаходзімся ў такім стане, калі мы не ёсць адкрытай зараз краінай, дзе можна на тэлебачанні гаварыць усё. Вот. Але без тэлебачання ніхто не даведаецца пра тое, што адбываецца. Ну, правильно. Сёння даведаецца адно, заўтра даведаецца другое, а паслязаўтра яшчэ болей. А яшчэ паслязаўтра будуць сотні тысяч людзей усё ведаць. І яны вырашаць лёс сваёй краіны. Важна, каб яны вырашалі, а не Пуцін і не Макрон. І каб гэтыя людзі пайшлі за сваімі правільнымі лідарамі. Дзякуй вам за гэтую размову. Вядомы палітык спадарства Зянон Пазняк, маім і спадарства госцем быў у студыі. Змяняем крышачку тэму, раз'ядноўвае, дзеліць, капае сапраўдныя прорвы паміж беларусамі і кажа пра нейкае адзінства. Александр Лукашенко стварыў штучнае свята, а 17 верасня ў гісторыі гэта дзень, які стаў вынікам сяброўства і калабарацыі Сталіна і Гітлера. У выніку савецкія войскі ў 1939 годзе ўвайшлі ў Польшчу. Дзень, які змяніў адну акупацыю заходняй Беларусі на другую. Дзень, які прывёў да новай хвалі масавых рэпрэсіяў супраць жыхароў гэтых тэрыторыяў. І гэта для Лукашэнкі дзень народнага адзінства. Каго гэта дата яднае і ці замест святкавання гэта не павінен быць дзень памяці? Вера Несцяровіч. Вось так яшчэ летась беларусы спявалі, танчылі, вадзілі карагоды на плошчы ў Магілёве. Многія з удзельнікаў акцыі цяпер за кратамі. А плошчу ля Магілёўскага абласнога лячэбна-дыягнастычнага цэнтру назвалі плошчай адзінства. 17 верасня адзначылі на ёй новае аднайменнае свята. Не дзень, а тыдзень народнага адзінства. Не толькі тут, але па ўсёй краіне адзначылі пафасна і з патрыятызмам паводле указу Лукашэнкі. У сталіцы музычны марафон, спартовыя спаборніцтвы. У Баранавічах стварылі цэлы музей. У Пінску сквер адзінства. У Берасці інтэрактыўная пляцоўка БРСМ, у Віцебску эстафета пакаленняў. У Наваполацку аўтавелапрабег за адзіную Беларусь. У Хойніках марафон патрыятычнай песні. У Магілёве памятны знак, прысвечаны Дню народнага адзінства. У горадні патрыятычная акцыя. Выразім нашу радасць! Ура! Мне гэта нагадвае вось такое мёртванароджанае свята, як дзень яднання народу Беларусі і Расіі. Калі звычайнага шараговага чалавека ці ў Беларусі, ці ў Расіі спытаць, калі гэтае свята і гонар чаго, то ён пацісне плячыма і не адкажа. Так і тут, па-першае, сама дата у гістарычным плане, як вядома, спрэчная. Па-другое, паводле палітычнага аглядальніка, мэты свята яднання грамадства немагчыма цяпер дасягнуць, бо яно расколатае як ніколі. Знішчаецца грамадская супольнасць, пераследуюцца незалежныя медыі, павялічваецца колькасць палітычных вязняў. Казаць пра адзінства, пакуль існуе падзел на мы і яны, не выпадае. Цяперашні рэжым, натуральна, робіць толькі адно. Он робіць усё, каб захаваць сябе. Застануцца толькі згодныя, запужаныя, але гэта не адзінства.
Гэта аднолькавасць. Спачатку 2021 абвесцілі годам народнага адзінства. Затым у лютым на ўсебеларускім народным сходзе загаварылі пра неабходнасць стварыць новае адмысловае свята. Дату выбіралі паміж 17 верасня і 14 лістапада. Сышліся на 17 верасня, дні нападу СССР на Польшчу ў 1939 годзе, якая ў той час вяла няроўную барацьбу з нацысцкай Нямецчынай. Есть все документы. Что делала Красная Армия, что делала НКВД в Западной Беларуси, какое-то единение, когда сотни и тысячи человек подвергались арестам, когда мы знаем, что были совершены депортации 40-го года, когда был расстрел в Катыни, кто с кем единился, мне просто интересно. Большевики, коммунисты Западной Беларуси объединились с коммунистами Восточной Беларуси. Дата сапраўды дыскусійная і выклікае супярэчлівае стаўленне ў беларускім грамадстве. Паводле палітычнага аглядальніка Віталя Цыганкова, беларускія ўлады, абіраючы дату, вяртаюцца да прапагандысцкага наратыву 1939 года, калі напад на Польшчу называлі вызваленчым паходам. Гэты дзень стаў актам гістарычнай справядлівасці ў дачыненні беларускага народу, падзеленага супраць ягонай волі ў 1921 годзе паводле умоваў Рыжскай мірнай дамовы і назаўсёды замацаваўся ў нацыянальнай гістарычнай традыцыі. Лишний раз уколоть нелюбимых поляков, призначить так званое народное свято на такий день, который, безумовно, выкліче у наших заходніх сусідів непорозуміння, выкліче негативну реакцію на вельмі спрэчную гістарычную дату. Выбар даты святкавання Дня народнага адзінства сапраўды выклікаў негатыў у Польшчы. Выкарыстанне ў якасці падставы гістарычнай палітыкі Беларусі наступстваў пакту Сталіна і Гітлера немагчыма зразумець. Гэты жэст упісваецца ў расійскія дзеянні, мэта якіх уласная інтэрпрэтацыя вельмі складанай гісторыі нашага рэгіёну. Ён сур'ёзна ускладніць Беларусі дыялог і разуменне з суседнімі дзяржавамі, а таксама дзяржавамі ўсёй Еўропы. Сама ідэя адзінства ўсяго народу, паводле Віталя Цыганкова, спрэчная. Да прыкладу, у дэмакратычных Злучаных Штатах Амерыкі яго няма ў ніводным пытанні. Адзінае, што можа рабіць грамадства і дзяржава, прыходзіць да кансэнсусу ў базавых прынцыпах, на падставе якіх створаная краіна. Вера Несцяровіч, Белсад. 17 верасня для Лукашэнкі і паплечнікаў свята. Чамусьці толькі ўсебеларускай радасці не адчувалася. Давялося ізноў звозіць аўтобусамі, каб паказаць вернасць і адданасць. Як казаў класік, каб было каму і ўра крыкнуць, і шапку ўскінуць. Узурпатар мусіў нават вярнуцца з Таджыкістану і, наеўшыся сакавітай садавіны, заявіў пра адзінства. Атрымалася ў духу Крым наш. Лукашенко заявіў, што і Беласток, і Вільня беларускія. Збіраецца забіраць ці што? Ну а калі ўжо трымацца гістарычнай праўды, то што тады са Смаленшчынай і Браншчынай? Будзем браць ці сінія лапы кароткія? В отношениях со всеми мы стремимся к миру и дружбе. Мы никогда не зарились на чужой каравай или клочок земли. Нам своего хватает. Мы даже не напоминаем сегодня им о том, что Белосток и Белосточчина – это белорусские земли, что Вильна – это тоже белорусский город и земли вокруг. Мы же об этом не говорим. І проста, як у вядомай кінастужцы «Брат», Лукашенко адказвае, в чым сіла, аказваецца ў адзінстве. Нядрэннае адзінства спадарства ў краіне, дзе 675 чалавек палітычныя вязні, а лічба рэпрэсаваных за год сягнула каля 50 тысяч чалавек. А грамадзянская супольнасць амаль цалкам ліквідаваная. Цікавінка, менавіта ў гэтак званы дзень народнага адзінства ліквідавалі і таварыства беларускай школы. Арганізацыю ўжо калісьці зачынялі. Было гэта ў 1936 годзе, а рабілі гэта тыя самыя польскія ўлады, ад якіх вызвалення гэтак святкуе Александр Лукашенко. І яшчэ крышку гісторыі. 17 верасня гэта дзень, калі Савецкі Саюз далучыўся да Другой сусветнай вайны. На баку, увага, Трэцяга рэйху, напаў на Польшчу. Александр Лукашенко святкуе тут на чыім баку. Такі быў вынік пакту Молатава-Рыббентропа, а гістарычная праўда паказвае мноства ахвяраў, гэтакіх абдымкаў, высланыя, забітыя і закатаваныя. Свята, як кажуць ва ўсёй красе, усё як Лукашенко любіць.
Дзясяткі тысячаў беларусаў за гэты год прайшлі праз млын так званых сілавікоў, і не ўсе выйшлі з яго жывымі. Святкуем, бо свята ж. Ну хаця б пра сваіх заўзятараў падумалі. Тысячы людзей без усялякіх масак у разгар эпідэміі каранавірусу ў Менск-арэне. Хаця хто і калі думаў пра людзей? Ні сваіх, ні чужых. Хіба ў гэтым і ёсць лукашэнкаўскае адзінства, суцэльнае. Калі ж цалкам сур'ёзна, святкаваць няма чаго, як выйдуць з турмаў усе палітычныя, спыніцца пераслед нязгодных, бяспечна вернуцца за мяжы змушаныя да ўцёкаў, тады і адсвяткуем адзінства. Беларусы выйшлі на акцыі ў розных гарадах і краінах, але часам нават у эміграцыі не адчуваюць сябе ў бяспецы, баючыся за родных у Беларусі. Ці гэта адзінства, калі чалавек баіцца сказаць нават, што думае? Я думаю, опять же, показывают события, которые происходят, да, вот сейчас. Они показывают о том, что все-таки белорусы не кровожадные люди, да, и пытаются все-таки мирным путем дойти к разумному решению. Адзінае, што хто там зліліся ў нейкім адзінстве, гэта супрацоўнікі сілавых структураў сапраўды і розных дзяржаўных арганізацый, якія забяспечваюць утрыманне вось гэтай вось улады, якую народ не выбіраў. Даже если они сейчас постараются всех несогласных или непопулярных, ну как по их мнению, идей выгнать людей или подождать, пока они выйдут сами или эмигрируют куда-нибудь, ну, во-первых, они получат население, которое не способно будет поддерживать полноценное развитие Беларуси. Конечно же, эта идея потерпела фиаско. Буквально она была обречена на то, чтобы потерпеть фиаско, потому что власти не сделали ни одного реального шага навстречу народу. Власти не выполнили ни одной из своих обещаний. Власти, в конце концов, не выполнили ни одного из своих обязательств в области прав человека. Моя персональная думка і тое, што падзяляецца і шмат кім з людзей, што трэба пафокусавацца перш за ўсё на тых святах, якія ўжо сапраўды яднаюць беларусаў. А гэта мы ўсе ведаем, напрыклад, свята 25 сакавіка, День воли Беларуси. Я думаю, что этот праздник нормальным белорусам просто не интересен. Мы даже о нем практически ничего не знаем. И, честно сказать, знать не желаем. На мой взгляд, это абсолютно не об'яднание людей, а их раскол. Так как расколол он после выборов. День народного единения у нас 17 сентября. Я думаю, он у нас случился 9 августа прошлого года, а возможно, и намного раньше. Вот, потому что мы, например, начали выходить на акции 18 июня, когда забрали Виктора Бабарика. Кто-то еще раньше. Адзінства, не адзінства, свята, не свята, ўсё гэта спадарства выглядае вельмі дзіўна. Асабліва глядзіш, калі на тыя фотаздымкі, якія даходзяць з гэтак званага свята. Ужо цяпер на сувязі з намі Сергей Навумчык, журналіст, палітык, грамадскі дзеяч, і Владзімір Някляеў, паэт, палітык, грамадскі дзеяч таксама. Вітаю вас, спадарства. Спадару Сергей, давайте першае пытанне да вас. Свята адзінства, ці увогуле слова свята тут можа быць выкарыстанае? Ну, конечно ж, не. Так, гэта было аб'яднанне заходняй часткі з усходняй часткай, толькі трэба прыгадаць, што гэта заходняя частка была адрынутая ў 21 годзе, без усялякай згоды на тое беларусаў у выніку рыскага міру, калі Якуб Колас напісаў, нас падзялілі, хто чужаніцы, гэта злачынным чынам было зроблена. І вот гэтае так званае аб'яднанне, но таксама злачынным чынам было зроблена. Просто коштам дзесяткаў тысяч жыццяў тых беларусаў, і не толькі беларусаў, і палякаў таксама, якія з заходняй Беларусі былі засланы ў Сібір, альбо просто былі знішчаны. Многія з них палеглі ў курапатах, між іншым. Таму, калі мы гаворым канкрэтна пра той дзень, то, канешне, ні пра якое свята тут казаць нельга. Гэта вельмі драматычная, калі не сказаць, трагічная старонка нашай гісторыі. Ну, а вот што датычна таго, што Лукашенко выказваў ледзь не прамым тэкстам, зрэшты, падзяку Сталіну, што мы павінны быць удзячны. За што удзячны?
Рыскі мір быў падпісаны тады, калі Сталін быў член Палітбюро і наркам па справах нацыянальнасцяў, між іншым. Таму все это, конечно, было вынікам вот так званай ленінскай нацыянальнай палітыкі, у падставе якой все ж таки, ну, во всякім разе так, як гэта потым Сталін рабіў, быў, конечно, великадзяржаўны расійскі шавінізм. Спадару Уладзімір, калі гаварыць пра сённяшні дзень, калі вы як беларус, як паэт назіраеце за тым, што адбывалася 17 верасня і не толькі 17 верасня, калі бачым нейкія дзіўныя салаты з агурка і памідора, каб гэта выглядала ў сімвалах дзяржаўных, калі мы бачым нейкі кетчуп на бутэрбродах, каб гэта таксама гэтак выглядала, людзі, якія махаюць сцягамі, гэта што? Якая сістэма? Мы ўжо ў Паўночнай Карэі, ці гэта яшчэ метафора? Правду сказаць, нічого з того, што вы зараз пералічылі, я не бачыў, бо там на сходзе гэтым не быў, і каля яго не быў, і не глядзеў тэлебачання, і вот ніхто, по-моему, з маіх суседзяў, значыць, гэтага святкавання не бачыў. Увогуле у нас блытаніна пастаянная з датамі. Увогуле Верховны Савет Беларускай Савецкай Сацыялістычнай Рэспублікі узаконіў аб'яднанне заходняй і ўсходняй Беларусі 14 лістапада. І тады толькі оно стало як бы таким, святкавалася до 49-го года дзяржаўным святам. Дарэчы, тая самая блытаніна з датамі і ў Расіі, ну там хоць робяць міфалогію нейкую з гэтай блытаніны, што вось там Мінін з Пажарскім, значыць, выгналі, як яны кажуць, палякаў з Крамля, хаця ні пры чым тут Мінін з Пажарскім, так яны там спрабавалі сабраць грошы, а ўвогуле то маскоўскім войскам камандаў князь Трубецкі, наш земляк, і выступіў супроць нашого так само земляка Хаткевича. Але вот сама ідэя, разумееце, ну што б мы не казалі, там як бы мы не посміхаліся з того, што зараз адбываецца, сама ідэя адзінства для мяне вельмі важная. Мне заўсёды хацелася, каб беларусы сышліся, вот з'ядналіся на тым, што ёсць Беларусь. Разумееце, я як толькі ўсё пачыналася, у мяне была такая паэма, якая называлася «Проща». І одно з метафоричных значенняў этой слова «проща» Беларусі, там былі такія радкі, аднакрылую свечку, якая ўсплывае са дна, я над возерам прощы трымаю сцямна да відна, вакол возера бераг адзін. І нікуды з яго, як бы мы не штурхаліся, не спіхнем мы адзін аднаго. На сённяшні дзень піхаемся. Ці тым людзям, якія на сённяшні дзень робяць тое, што робяць, бо Лукашенко гэта не адзін чалавек, ёсць цэлая сістэма, ім павінна быць сорамна і агідна за тое, за чым мы назіраем, спадар Уладзімір. Ну, раз яны гэта робяць, значыць, не сорамна і не агідна. Увогуле, тое, што называецца силовыми силовиками, силовыми структурами, яны по сутнасці на сённяшні дзень, ну, можна сказаць, што ўлада. Вось, бо яны дыктуюць шмат у чым палітыку ўжо і Лукашэнкі. Вот гэтыя спробы там выйсці з этой вельмі небяспечнай для Беларусі сітуацыі, блакады поўнай. Яны блокуюць, яны кажуць, што яны проста баяцца, што народ успомніць усё тое, што яны зрабілі ў жніўні і робяць ужо на працягу паўтары гадоў. І ім небяспека сітуацыі ў тым, што калі да 9 жніўня не было куды адступаць толькі Лукашенко, то цяпер няма куды адступаць. І вот усім гэтым людзям, якія сілавікі, і тут уже не да сораму
Спадару Сергей, ці у такой сітуацыі, пра якую кажа спадар Уладзімір, шлях да адзінства канчаткова страчаны, ці ўсё ж такі ёсць нейкі аптымізм? Ну, цяжка сказаць. Пакуль што мы бачым толькі пагаршэннем сітуацыі, што рэжым не спыняецца ў сваіх рэпрэсіях. Гэтыя рэпрэсіі ідуць усё і шырэй, і глыбей. Вось Уладзімір правільна сказаў, што пра які тут сорам можна гаварыць. Вот недавно было апублікаванае, відаць, яго чыталі інтэрв'ю журналісткі, якая прывяла на Акрэсціна некалькі тыдняў. І яна піша, з якой просто садысцкай радасцю, з якім задавальненнем вот гэтыя, я назову, вертухаі на Акрэсціна, і мужчыны, і жанчыны, якія там з гэтымі пагонамі ходзяць, зазіраюць у дзірачку, каб паглядзець, як пакутаюць вот гэтыя палітычныя вязні. Ім там не даюць ні вады, ні пасцельнай бялізны, так сказаць, нічога, разумееце? Ну, што, гэта ім загад быў такі, так сказаць, ад Лукашэнкі? Ну, я дапускаю, што Лукашенко мог, я не сумняюся тым, што, так сказаць, это чалавек абсалютна, у якога просто ніякай ні эмпатыі, ні спачування, ніякага гуманізма просто няма ад прыроды. Але вот гэтыя людзі, што, у іх такі быў загад, можна ставіцца па-іншаму. Не, вот за гэтыя 27 гадоў, яны, конечно, і раней былі, але вот за гэтыя 27 гадоў сапраўды вот такія кадры, так сказаць, яны прайшлі наверх. Вот і Владзімір, і я, мы ж памятаем гэтых сілавікоў, генералаў, там пачатку 90-х гадоў, канца 80-х гадоў, сапраўды генералаў, міліцэйскіх генералаў і армейскіх генералаў. Я іх здалёка не ідэалізую, але гэта былі зусім, так сказаць, іншыя людзі. Вот да такога садызму, просто вот рэальнага садызму, шырокага, абсалютна пачварнага, ніхто з іх просто і блізка, так сказаць, не апускаўся. Гэта прыйшло нейкае абсалютна пакаленне. Ці магчыма штосьці ў такой сітуацыі? Ну вот была прапанова Зенона Пазняка. Зрэшты, мы ведаем, што і да Пазняка у красавіку, у траўні Ціхановская сабрала каля 700 000 галасоў на платформе «Голас» за перамовы з уладамі, перамовы апазіцыі з уладамі. Ну вот у Пазняка была прапанова, каб перамовы вёў Захад, які, так сказаць, увёў санкцыі. Як он напісаў, здаецца, што кожны бок павінен адступіць на адзін крок. І ўлады павінны адступіць на адзін крок, ну і вот, так сказаць, апаненты павінны адступіць на адзін крок. Апаненты хіба гатовыя адступаць на адзін і два крокі, але тыя, хто трымае ўладу, дэманструюць усім, што не збіраюцца адступаць. Зрэшты, Зянон Станіславович толькі што выйшаў з нашай студыі, і пра гэта мы таксама размаўлялі сёння у нашым эфіры. Тут у працяг вось таго, што вы кажаце, бо тыя людзі, якія катуюць, гэта ж таксама беларусы, ну хочам мы гэтага, не хочам, падабаецца нам ці не, але гэта вельмі часта таксама беларусы. Ці ў гэтай сітуацыі, спадару Уладзімір, у вас таксама гэта надзея такая цьмяная на беларускае паяднанне? Ведаеце, урэшце рэшт, мы павінны прыйсці да вельмі простай высновы. Ці мы яднаемся і выжываем, ці мы далей ваюем, і мы не выжываем. І вось недавно, чаму немагчыма? Усё магчыма. Ну не вайну ж грамадзянскую пачынаю, слухайце. Вот Герасимяніна, я там уже накінуліся, абвясціла там прыём у сваю акадэмію, там спартыўную, значыць, ну і тых, хто за Лукашенко, і тых, хто супраць, она сказала, што там я бацькі яны ці не, але яны беларусы, яна згодная, каб яны, калі хочуць вучыцца, вучыліся. Ну, я лічу, што вось такое разуменне сітуацыі на сённяшні дзень слушнае, бо просто іншага выйсця, я асабіста не бачу іншага выйсця.
інакш вайна, інакш мы страчваем дзяржаву. Ну вось пра грамадзянскую вайну акурат увесь час гаворыць Александр Лукашенко і ягоная прапаганда, бо з боку тых, хто змагаецца за свабоду і за дэмакратычныя вартасці, мы не маем тут гаворкі пра вялікую агрэсію, таксама пра грамадзянскую вайну і гэтак далей. Але бачым цкаванне з боку дзяржавы адной групы на другую групу. Вось літаральна перад эфірам я даведаўся пра тое, што кіберпартизаны зноў злілі новае аўдыо, дзе запісаныя даносы на людзей, якія ходзяць з чырвона-белымі сцягамі, з нацыянальнай сімволікай. Гэта даносы, якія таксама робяць беларусы. І як у такой сітуацыі рэагаваць, спадар Владзімір? Ну, вот это для меня самая болючая рэч. Доносчики, доносы, это сексоты. Я вырос у сям'і, дзе праз гэта бацька ўсё жыццё пакутаваў. Я помню, яго зноў напісалі, зноў яго там цягалі. І больш за ўсё я ненавіжу эту катэгорыю людзей, якія, вось, як вы кажаце, пішуць да нас. Але яны не з'яўляюцца ў той час, калі яны без патрэбы, разумееце? Вот яны з'явіліся у гэтым часе не выпадкова, таму што час вярнуўся у 30-е, 40-е гады, калі гэта было просто нормай, ты не напішаш, на цябе напішуць, усе пасадзяць. Вось гэта адно з наступстваў таго, што адбылося 9 жніўня, калі па сутнасці сфальсіфікаваныя былі выбары, і народ выйшаў проста дамагацца праўды. Ну вось, пакуль што дамагліся зусім не таго, чаго хацелі. Гэта тое таксама, пра што піша Святлана Алексеевич, што ахвяры і каты жывуць у межах адной краіны. І па гэтаму тут вельмі складана зрабіць гэтыя падзелы. Спадару Сергей, ці нацыянальныя сімвалы, мова, гэта і ёсць тая глеба, на якой мы можам паяднаць Беларусь, беларусаў і самі паяднацца? Як не горка мне гэта будзе сказаць, але вось для гэтых, это маё прыватнае меркаванне, дай Бог мне просто памыліцца, але вот па маіх адчуваннях, для тых людзей, пра якіх мы кажам, якія катуюць на Крэсціна, якія вось звоняць, пішуць там з даносамі, я так думаю, што ні нацыянальныя сімвалы, ні мова, яны не могуць быць нейкай платформай агульнай для... У сэнсе, яны не ўспрымаюць гэта як нейкую платформу для аб'яднання. Яны гэта не прымаюць абсолютно па розных прычынах. Па прычынах хтосьці прыналежнасці да рускага міру, так званага, хтосьці таму, што гэта выкарыстоўваецца апазіцыі нацыянальнай, ввогуле апазіцыі, па розных прычынах. Я думаю, што гэта не зможа аб'яднаць людзей, скажем, насельніцтва, але народ гэта можа аб'яднаць. Вось у канцы 80-х гадоў, калі былі дзеды, першыя дзеды, Владзімир Некляеў, які разам з намі сёння, ён напісаў такі верш, памятаю, як ён пачынаўся, ўсё, што коціцца да нас, вот пасля таго мітынга, які і дакацілася, калі разагналі гэта першы мітынг, які ладзіў Пазняк у Дзядах, і апошнія радкі, што туды ішлі людзі, а вяртаўся амаль народ. Дык вось народ не тоесны паняццю, скажем, насельніцтва. Вось у жніўні мінулага года на плошчы, на вуліцы нашых гарадоў, я падкрэсліваю, не толькі Менску, і не толькі абласных цэнтраў, і нават не толькі раённых цэнтраў, у вёсках, чаго ніколі не было, збіраліся людзі пад сцягамі, вось гэта быў ужо, кажучы словамі паэта, амаль народ. Калі гэта народ, спадарства, напрыканцы нашай размовы, я б вельмі коротка прасіў, калі гэта магчыма, адным словам акрэсліць, ці ёсць у гэтага народа нацыянальны лідар, які павядзе да паяднання? Спадар Владзімір. Ну, як показала практика Жнівеньскай рэвалюцыі, пакуль што такого лідера гэты народ не мае. Спадару Сергей? Я думаю, што народ не заўсёды
можна, так сказать, ісці за лідарам ці ўспрымаць кагосьці як лідара. Галоўнае вот на гэтым этапе, каб народ усвядоміў і ў самым шырокім сэнсе усвядоміў каштоўнасць нацыянальнай ідэі, каштоўнасць нацыянальных сімвалаў, мовы, а тады ўжо з'явяцца ці яны ў прынцыпе ёсць самыя розныя, я просто не буду называць прозвішча, значыць, людзі, якія безумоўна, абапіраючыся на гэтай каштоўнасці, павядуць за сабой. Дзякую вам за гэтую размову. Сергей Навумчык, журналіст, палітык і грамадскі дзеяч, Владзімір Някляеў, паэт, палітык і грамадскі дзеяч. Дзякуй, спадарства. Рэйтынг букмекераў дае надзею. Святлана Ціхановская можа атрымаць Нобелеўскую прэмію міру. Беларуска ў першай чацвёрцы. Паводле ставак яе апярэджваюць Сусветная арганізацыя здароўя, расійскі палітык Алексей Навальны, шведская актывістка Грэта Тунберг. І іншыя тэмы тыдня ў скароце за 100 секундаў. Упершыню за гэты год Лукашенко пабываў у іншай краіне, акрамя Расіі. Учора ён вярнуўся з паседжання чальцоў шанхайскай арганізацыі супрацы, якое праходзіла ў Таджыкістане. Паеў фруктаў, прапанаваў стварыць альянс аховы здароўя, падтрымаў ідэю разлічвацца між сабой нацыянальную валюту. Выказаў гатовасць дапамагчы Афганістану пераадолець праблемы і вярнуўся ў Менск. Фігурантам справы Тутбай на 2 месяцы працягнулі тэрмін арышту. За кратамі па-ранейшаму застаюцца 11 чалавек. Гэта кіраўнікі рэдакцыі рознага ўзроўню. Пад хатнім арыштам 3 асобы, сярод якіх Юлія Чарняўска, выдаваzaснавальніка медыа-рэсурсу Юрая Зісера. 18 траўня ў офісах і ў дома ў працаўнікаў Тутбай па ўсёй краіне прайшлі ператрусы. Фігурантам справы закідаюць ухіленне ад выплаты падаткаў у асабліва буйным памеры. Тэрмін утрымання працягнулі і каардынатарцы валанцёрскай службы вясны Марфе Рабковай. У Сезана Валадарскага яна ўжо год, а цяпер застанецца яшчэ на 3 месяцы. Марфу вінавацяць адразу паводле 3 крымінальных артыкулаў: навучанне і рыхтаванне да масавых беспарадкаў або іх фінансаванне, удзелу ў злачыннай арганізацыі ды распальванне варожасці. У жніўні ў палітзняволенай памёр бацька, развітацца з ім ёй не дазволілі. Гарадзенскаму журналісту Денису Івашыну выставілі новае абвінавачанне, якое менавіта невядома. Адпаведны дакумент жонцы журналіста Вользе ўручылі ва ўпраўленні камітэту дзяржаўнай бяспекі. У ім гаворыцца толькі пра здзяйсненне менш цяжкага і асабліва цяжкага злачынстваў. Денис Івашын расследаваў супрацу украінскага Беркута і беларускага Амапу і расійскі ўплыў на Беларусь. За гэта 12 сакавіка яго затрымалі. Працу падвялі пад 365 артыкул крымінальнага кодексу ўмяшальніцтва ў дзейнасць супрацоўнікаў унутраных справаў. Ужо больш за паўгода ён застаецца за кратамі. А гэта спадарства тыдзень на Белцаце, а што наперадзе? Закатавалі да смерці. Ёсць аўдыо, відэа, сведкі і факты, але фармальна вінаватых няма. Справу аб забойстве Рамана Бандарэнкі прыпынілі. Падрабязна будзе наперадзе. Падазраванага Лукашенко прызначыў сенатарам. Ваше свидетельство поможет в расследовании дела и в установлении виновных лиц в совершении похищения моего сына и в убийстве моего сына. І новая рубрика нашай праграмы «Глобальнае пытанне» Ярослава Сцешыка. Аўтар прыйдзе ў студыю, а сёння даведаемся пра папулізм у палітыцы, чым ён небяспечны, чаму мы на яго паддаемся. Ён быў свой для большасці, і ён даваў простыя адказы на складаныя пытанні. Гэта людзям падабалася. Тысячы беларусаў ужо з'ехалі за мяжу, некаторыя плануюць. Гэта далёка не салодкі шлях, але набліжаецца час стварэння рэальных праграмаў дапамогі прыхільнікам пераменаў. Беларусам, якія дома прапануюць удалённую адукацыю, а магчыма стварыць банк дзеля бяспечнага захоўвання зберажэнняў. Беларусам у замежжы абяцаюць сваю біржу працы і прававую бізнес-дапамогу ў краіне прыбывання. Да прыкладу, Польшча гатовая прыняць на працу 500 000 нашых. Але як знайсці тых працадаўцаў у той жа Польшчы і Літве? Шмат іншых пытанняў, некаторыя адказы ў нашым матэрыяле. Паўгода выжывання ў літоўскай правінцыі на падпрацоўках, дапамозе землякоў і мясцовых людзей. Без статусу уцекача сям'я Меліковскіх не мела права уладкавацца афіцыйна. Потом, когда нам дали статус, я устроился там на лесопилку, поработал месяц на лесопилке. Ну, работа очень тяжелая, скажу сразу. Вот. Литовцы еще, коллеги, которые работали со мной, смеялись.
что вот ты делаешь то же самое, что делал бы в Беларуси, если бы остался, только ты за это еще деньги получаешь. Ну, можно вот послушать, что по-литовски говорят, я уже что-то понимаю даже. Цяпер сям'я жыве ў Вільні, дзе Святаслаў працуе ў таксі ўвечары і па выходных, днём разам з жонкаю ў лагістычнай кампаніі. Скажу сразу, что без литовского языка найти какую-то стоящую работу очень сложно. Вот. Но нам в итоге вот удалось найти в логистической компании, где хозяин, сам белорус. На рынку працы краінаў Еўропы, куды беларусы бягуць перадусім, бар'еры пры працаўладкаванні падобныя. Мова, дазвол на працу, сацыяльны пакет, справы не аднаго дня. Акурат цяпер стартаваў праект, які мае даць беларусам бізнес-адукацыю, абарону на рынку працы і будзе пасярэднічаць у працаўладкаванні. Асацыяцыя беларускага бізнесу за мяжою, АББА, будзе дапамагаць у любой краіне прыбывання. Ужо цяпер туды прыходзяць запыты ад беларусаў, якія шукаюць працу за мяжой, і ад кампаніяў, якім патрэбен персанал. Белорусы хотели бы работать и хотят работать сами с белорусами. И наша задача дать вот эту вот возможность, дать площадку. Для этого мы создаем, сейчас прорабатываем как раз-таки, назовем это биржей труда, да, то есть возможности поиска работы, поиска работников именно среди белорусов, чтобы они могли найти друг друга. Задумка стварыць рэсурс тыпу «Работа Бай» з добрым рухавічком тых, хто хоча заснаваць бізнес за мяжой і стаць наймальнікам, або будзе знаёміць з асаблівасцямі заканадаўства, працэдурамі рэгістрацыі і, галоўнае, дасць нашым спіс партнёраў, якім можна давяраць. Напярэдадні стваральнікі бізнес-асацыяцыі далучыліся да эканамічнай каманды офісу Святланы Ціханаўскай, што дае праекту дадатковыя магчымасці. Там мы уже рассматриваем вопрос о том, чтобы мы коммуницируем с представителями европейских структур для того, чтобы создать возможность для белорусов, которые находятся здесь в стране пребывания, неважно какая это страна, возможность получать кредитные ресурсы, не имея кредитной истории на территории той страны, где находится. То есть вот это замысел уже такой более глобальный, более масштабный. Я уверен, что мы его сможем реализовать. Ідэя збудаваць моцную бізнес-дыяспару, якая магла б вярнуцца ў новую Беларусь і маланкава даць працоўныя месцы, узняць эканоміку і дабрабыт людзей. Офіс Святланы Ціханаўскай намагаецца, каб не потым, а ўжо цяпер беларусы ў дома і ў замежжы атрымлівалі годную адукацыю. Гаворка пра частку сродкаў з зарэзерваваных еўракамісіяй 3 мільярдаў еўра падтрымання для дэмакратычнай супольнасці Беларусі. Мы бачым, што стыпендыяў сапраўды для студэнтаў не хапае, для студэнтаў маладых выкладчыкаў. Па-другое, можна стварыць біржы працы ў розных краінах, у Польшчы, у Літве, на Украіне, у Латвіі, у іншых краінах. Па-трэцяе, можна стварыць асобныя праграмы адукацыйныя на існуючых ужо універсітэтах, ці то такіх, як і ЕГУ, які звязаны з Беларуссю, ці то проста замежных універсітэтах. Сярод магчымасцяў, якія на павестцы ў Еўракамісіі, экспарт у еўрапейскі звяз паслуг з Беларусі. Напрыклад, будаўнічых і лагістычных, і бязвізавыя умовы для штату гэтых кампаніяў. А для прыхільнікаў пераменаў унутры краіны стварэнне віртуальнага банку за мяжой альбо сапраўднага банку, які меў бы адмысловыя праграмы дэпазітаў, напрыклад, для беларусаў, каб беларусы, якія не давяраюць сённяшняй банкаўскай сістэме ўнутры краіны, маглі свае зберажэнні трымаць спакойна ў Літве, Польшчы. Частку ідэяў офіс Святланы Ціханаўскай выпрацаваў самастойна, частку будзе падтрымліваць палітычна. Спадзевы на старт усіх гэтых праграмаў вялікія, бо кола зацікаўленых расце. У першым паўгоддзі 2021 году ў польскія ведомствы працы паступіў амаль 1 мільён паведамленняў аб найманні працаўнікоў з краінаў усходняй Еўропы. Гэта амаль на 2/3 больш, чымся год таму, калі эканоміку стрымлівала пандэмія, і на 18% больш, чымся ў першым паўгоддзі непандэмічнага 19 году. Пераважна гэта рабочыя з Украіны. Польская гаспадарка адкрылася і для спецыялістаў з Беларусі, гатовая прыняць ажно 500 000 работников с белорусским пашпортом, заявили специалисты кадровой службы Евростату. Браки вystępują
w tych branżach, które... Праблема з магчымасцю прывабіць працаўнікоў для ўладкавання ў пэўных прафесіях – ключавы бар'ер у паспяховым развіцці шэрагу польскіх фірмаў. З аднаго боку, прабелы маем у галінах, якія закранулі наступствы каранавірусу, гастраномія ды гатэльны бізнес. З іншага боку, кажам пра прамысловасць, дзе таксама не стае работнікаў. Працадаўцы таксама скардзяцца, што складана знайсці сапраўды добрага спецыяліста. Таму патрэбы гаспадаркі ў людзях надалей вельмі вялікія. Прыклад найбольшай цікавасці да інвестараў з Беларусі дэманструе прамысловы польскі горад Лодзь. На просьбу прэзідэнткі гораду Ганны Здановскай Саюз прадпрымальнікаў і працадаўцаў Польшчы наладжвае супрацу з Беларуссю. Праграмою кіруе Марцін Навацкі, які ў свой час у Лодзі вёў больш за 40 інвестыцыйных праектаў агульным коштам больш за $1 мільярд еўра. Разам мы ўтварылі кантактную кропку ў галіне інвестыцый і частковай рэлакацыі бізнесу магчымасці прысутнасці на польскім рынку. Дапамагаем беларусам на кожным этапе ў візавых справах, у пошуку адпаведнай лакалізацыі, у давядзенні бізнесаў і пошуку партнёраў. Партнёры абяцаюць нішу для розных тыпаў гаспадарчай актыўнасці, найбольшая ж увага да сектару IT. Гэтак праз Лодзь увайшла на польскі рынак міжнародная кампанія Goldal Technologies з офісам у Брытаніі і Беларусі. Месяцам пазней таксама тамака адкрылася прадстаўніцтва кампаніі iTech Art, аднаго з найбуйнейшых рэзідэнтаў беларускага парку высокіх тэхналогіяў. Саюз прадпрымальнікаў і працадаўцаў не заахвочвае бізнесоўцаў пакідаць Беларусь. Адно падкрэслівае, на рынку еўразвязу таксама можаце замацавацца. Рэжым Лукашэнкі працягвае губляць рынкі збыту праз санкцыі і людзей, праз рэпрэсіі, нізкія заробкі і беспрацоўе. Эканамісты Credit Agricole у Польшчы цвердзяць, што замежнікі з краінаў усходняй Еўропы дадаюць 2-3% да валавога прадукту краіны. Гэта 15 мільярдаў у доларавым эквіваленце. Юлія Цяльпук, Белсат. Гаспадарства, літаральная інфармацыя, якая з'явілася перад нашым выданнем. Тут супярэчлівыя дадзеныя, па гэтаму з імі мы будзем вельмі асцярожныя. Выданне «Наша Ніва» гаворыць пра смерць на беларуска-польскай мяжы. Знайшлі 4 трупы мігрантаў. Так менавіта піша выданне. Следчы камітэт паведамляе пра труп жанчыны на беларуска-польскай мяжы. Польскі бок кажа пра 3 знойдзеныя целы. Таксама польскія памежнікі не каментуюць дакладна гэтай справы. Гаворка ідзе пра таксама целы 3 асобаў. Безумоўна, гэтую інфармацыю мы будзем спраўджваць і гаварыць пра падрабязнасці ў нашых эфірах. Цяпер іншая тэма. Кіберпартызаны працягваюць цешыць новымі злівамі і дзеляцца з намі. Тым болей, што сярод дзясяткаў гадзінаў запісаных тэлефонных размоваў знайшлося нешта і пра Белсат. Трэба ўзгадаць леташнія выбары. Назіральніца ў Смілавічах Чэрвенскага раёну распавяла пра ціск і пагрозы. Артыкул пра гэта нават напісаў партал Тутбай. Міністэрства інфармацыі тады вынесла афіцыйнае папярэджанне выданню, а на месца чакалі прыезду журналістаў Радыё Свабода і Белсат. Так чакалі, што нават правялі інструктаж па тэлефоне, як сябе паводзіць з незалежнымі журналістамі. Адзін з суразмоўцаў намеснік начальніка Чэрвенскага РАУС Віктар Лапко. Зараз паслухаем гэтую цудоўную размову, апроч іншага звяртаю увагу на мову. Там не проста словы, але цэлыя моўныя канструкцыі, якія нашаму графіку давялося прыкрываць цэлы дзень, бо на 3 хвіліны аўдыо мы налічылі больш за 50 мацюкоў. Гэта адзін мат на 3-4 секунды. Неблагі вынік. Так там собрали, актив, пока, этот актив собрали, к вам с Миловича едет, съемочная группа Белсата, и Радио Свобода. Они хотят прорваться на тот участок, где, весь этот замес был. Значит, там подтягивать туда мобильную группу раз, можешь сам подъехать, либо начальника УПП отправлять. Значит, если Белсат будет, снимать, если Белсат будет обозначен, не важно, стрим вести, все остальное. Значит, в отношении, если стрим, и мы это подтверждаем, видим, уже сразу административный процесс 22.9, вся аппаратура изымается как мера обеспечения административного процесса. Если просто снимут, ничего не будет. Значит, доставляйте в раздел, там будем разбираться.
Радио «Свобода», они аккредитованы в Республике Беларусь, просто усилиться так, чтобы они там отправить и все. Предупредите сейчас исполком каким-то образом, потому что с облсполкома им не могут дозвониться, пока они там заседают. А сейчас давайте отрабатывайте. Позвони туда на участок и выдвигай туда мобильный. Товарищ полковник, это все произошло на 20-м участке. Значит, на 20-й они... На 19-й, по-моему, или 20-м. Ну, конфликт на 20-м был. Ну, короче, с Миловичем. Я понял. Ну, там два у нас с Миловичем. Я Ну, мне сказали 19-й. Это с Миловичем? Там 19 и 20 у нас два. Ну, короче, ведь, там же с Миловичем разберетесь. Конечно, это, товарищ полковник, мобильную группу в форме мы отправляем. Я отправляю, да? Конечно, оформим. Здрасте, до свидания. Если будем принимать решение о задержании, значит, официально, здрасте, я начальник УПП такой-то, в ваших действиях 22.9, осуществление деятельности без аккредитации, Министерства иностранных дел. Выключайте аппаратуру, присаживайтесь. Значит, они типа выключат, сядут в машину, но, значит, аппаратуру выключать не будут. И будут, вытаскивать на разговор, и все писать, и вести, и потом в эфир выбросят. Поэтому проинструктировать, если будем задерживать, посадили, и никаких звуков. Дальше при входе в райотдел, вся аппаратура, погружается в ячейку, все телефоны, в ячейку, выключили, потребовали, чтобы выключили, голых их смотреть то есть без ничего, в кабинет, и там разговор. Сразу предъявление претензий 22.9, а потом ни одного слова быть не должно. Мы так уже помолодечно, и благо, что мы стрим отслеживали, я дал команду Максимовичу, все заткнулись, и молча завезли их в райотдел. Там ехать было, 3 минуты. За 3 минуты они наговорили сами всякой хуйни, и наших сотрудников вытягивали на разговор. А вам ехать, полчаса. Понимаешь, да? Все, давай организуем. Дзякуем кіберпартызанам за гэты зліў. Вельмі інтэлектуальная, высокая інтэлектуальная гутарка атрымалася. Вось такія следчыя і такое следства ў справе, напэўна, таксама забойства Романа Бандарэнкі, якое прыпыненае. Вінаватых у збіцці да смерці чалавека нібыта няма. Хаця няма іх хіба толькі для гэтак званых сілавікоў, бо для грамадскасці ўсё відавочна. На месцы здарэння на плошчы Перамен увечары 11 лістапада былі тады экс-кіраўнік Федэрацыі хакею Дзмітрый Баскаў, вось ён спадарства тут ва ўсёй красе, чэмпіён свету па боксе Дмитрий Шакута и прессовая сакратарка Александра Лукашенко Наталья Эйсман у золотой сярэдзіне. Трапілі яны і ў камеры відэаназірання. Давайте адновім хроніку тых падзеяў. 11 лістапада каля 22 гадзіны невядомыя ў масках збіваюць і выкрадаюць Романа Бандарэнку. У 0 гадзін 5 хвілін Роман Бандарэнка паступае ў лякарню хуткай медычнай дапамогі з вялікім ацёкам мозгу, закрытай чэрапна-мазгавой траўмай, гематомамі, ударамі. Аперацыя цягнулася некалькі гадзінаў. 12 лістапада Роман Бандарэнка памірае ў рэанімацыі. Заяву робіць тады адразу ж Святлана Ціхановская. Роман Бандарэнка быў забіты памагатымі рэжыму. Ён стаў нявіннай ахвярай бесчалавечнай сістэмы, якая лічыць жыцці людзей выдаткамі ўлады. Усе мы разумеем, што на яго месцы мог апынуцца любы мірны чалавек, як і мільёны беларусаў. Я спачуваю сям'і Романа. Мы не даруем гэтага забойства, мы упішам імя Романа ў гісторыю новай Беларусі як імя героя. Бярэ тады слова і Александр Лукашенко, хаця ў ягоным выпадку лепш бы увогуле прамаўчаць. І вось што ён кажа. Як мне далажылі, завязалася бойка, прытым бойка сур'ёзная. І хтосьці, гэта ж у міліцыі ўсё ёсць, з пратэстоўцаў патэлефанаваў карнікам у міліцыю. Выехаў узмоцнены нарад міліцыі. Калі яны пад'ехалі, як звычайна, усе разбегліся. А гэты Роман Бандарэнка ці то траўмаваны быў, ці то што, у нецвярозым стане, гэта прызнана. Заключэнне сёння прадставіў следчы камітэт, які выклалі гэта ўсё. Ён быў п'яны, вядома. Яго ўзялі і павезлі ў гэты аддзел. Яму стала кепска па дарозе, як мне далажылі. Яны выклікалі хуткую дапамогу і адправілі яго ў шпіталь. Пазней усе даведаюцца, што гэта была хлусня. Ужо 13 лістапада адбылася неафіцыйная жалоба, хвіліны маўчання і царкоўны перазвон. Плошча Перамен пераўтварылася ў народны мемарыял, прысвечаны Роману Бандарэнку. Туды ідуць тысячы людзей.
15 лістапада адбываецца вялікая акцыя памяці з плошчы Перамен. Вядуць наўпроставую трансляцыю нашыя журналісткі Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова. Іх затрымліваюць за стрым жорсткага разгону падчас акцыі памяці Раману Бандарэнкі і разбурэння сілавікамі народнага мемарыялу. Кацярыне і Дар'і выставілі абвінавачанне паводле часткі 1 артыкулу 342 арганізацыя і рыхтаванне дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак крымінальнага кодексу. Пазней дзяўчыны атрымаюць па 2 гады турмы. 19 лістапада затрымалі журналістку Тутбай Кацярыну Барысевіч і доктара Арцёма Сарокіна, якія паведамілі грамадскасці, што Бандарэнка не быў п'яным. Генпракуратура на гэта таксама зрабіла сваю заяву. І вось, спадарства, яна. Дзеянні названых асоб пацягнулі за сабой цяжкія наступствы, якія выявіліся ў павышэнні напружанасці ў грамадстве, стварэнні атмасферы недаверу да кампетэнтных дзяржаўных органаў, падахвочвання грамадзянаў да агрэсіі і супрацьпраўных дзеянняў. Усё б нічога, але звяртаю ўвагу, што крымінальнай справы па факце забойства дагэтуль пакуль няма. 20 лістапада о 14-й адбылася жалобная цырымонія развітання. Рамана Бандарэнку пахавалі. Пернясемся ў гэты 21 год. 18 лютага і толькі 18 лютага, звярніце ўвагу на гэтую дату, бо прайшло 100 дзён пасля гібелі Рамана Бандарэнкі, Генеральная пракуратура нарэшце пачала крымінальную справу па факце смерці Бандарэнкі. І гэты ж дзень суддзя Наталля Бугук пакарала нашых журналістак Кацярыну Андрэеву і Дар'ю Чульцову 2 гадамі пазбаўлення волі ў калоніі. 19 лютага ў судзе Маскоўскага раёну Менску распачалі так званую справу 0 праміля. Кацярыне Барысевіч і Арцёму Сарокіну выставілі абвінавачанне ў раскрыцці медычнай таямніцы. Нагадаю, стаў апублікаваны артыкул, што ў крыві Рамана Бандарэнкі не выявілі алкаголю. Гэта разышлося з версіяй следчага камітэту, ну і, канешне ж, асабіста Александра Лукашэнкі. Пры гэтым сваякі Рамана да журналісткі і доктара прэтэнзіяў не мелі. І вось 1 жніўня Раману Бандарэнку споўнілася б 32 гады. Усяго 32. Ані падазраваных, ані вінаватых у ягонай смерці, як аказваецца, афіцыйна няма. 8 верасня Міжнародная федэрацыя хакею дыскваліфікавала Дмітрыя Баскова на пасадзе старшыні Нацыянальнай федэрацыі на 5 гадоў. 10 верасня Баскаў падаў у адстаўку з пасады старшыні хакейнай федэрацыі Беларусі. І тут падзеі развіваюцца вельмі дынамічна. Ужо 14 верасня былога кіраўніка федэрацыі хакею Дмітрыя Баскава, які мог мець дачыненне да забойства Рамана Бандарэнкі, Лукашенка прызначыў сенатарам. 15 верасня кіберпартызаны зрабілі зліў. У ім Наталля Эйсман з кіраўніком менскага АМА Балабай цынічна размаўляюць пра паляванне на пратэстоўцаў. Гэты запіс размовы ад 10 лістапада, за дзень да трагедыі з Раманом Бандарэнкам. Мы завтра планируем, я надеюсь, что серьезно. Я не люблю, когда меня критикуют. Все, я услышал, Наталья Николаевна. Значит, мы все сделаем. Единственное, конечно, как сказать... Хотелось бы, чтобы вот если моя группа будет вместе с вами, вместо СОБРа, я так понимаю, или Нет. И СОБРа будут ребята. Все, я понял. Нет, все тем же все, самым договорились, понятно. тогда с Димой Шакутой тот же человек созвонится, все. Группа будет та же, которая была в прошлый раз. Я сейчас планирую это все. Спасибо большое. Усе прозвішчы вядомыя, галасы таксама, але ж Генпракуратура абслугоўвае аднаго чалавека, а таму ўжо 16 верасня прыпыніла крымінальную справу па факце смерці Рамана Бандарэнкі. Тут цытата: з прычыны невысветленасці асобы, якая падлягае прыцягненню ў якасці абвінавачанага. Дагэтуль ніводны чалавек не быў затрыманы і прыцягнуты да адказнасці за смерць Рамана Бандарэнкі. Тыя ж, хто спрабаваў распавесці праўду пра забойства Рамана або пратэставаў супраць гэтага злачынства, зазналі пераслед. Выпадковасць? Хіба пытанне рытарычнае. І мы памятаем, а забойцам з гэтым злачынствам жыць да самага канца. Мама Рамана Бандарэнкі запісала відэазварот. Я до сих пор в шоке, не могу до сих пор прийти в себя и в очередной раз убедилась, что спасение утопающих – это дело рук самих утопающих.
Поэтому очень прошу вас, если, может быть, лично вы или кто-то из ваших знакомых были очевидцами событий 11 ноября 2020 года с 22 до 24 часов, происходивших в районе площади Перемен центрального РОВД. Может быть, вы заходили либо выходили из магазина ГИПа по улице Червякова. Может быть, вы парковались, заезжали на парковку, либо выезжали с автопаркинга по улице Червякова. У вас было ночное дежурство в близлежащих объектах. Вы гуляли с собакой. У вас работал видеорегистратор в припаркованной машине. Большая просьба откликнуться на мое обращение, потому что возможно, что именно вы, ваше свидетельство поможет в расследовании дела и в установлении виновных лиц в совершении похищения моего сына и в убийстве моего сына. Огромное вам спасибо. Мы, спадарства, ствараем праграму «Тыдзень» разам з вялікай камандай, стараемся рабіць яе яшчэ больш грунтоўна. Ну і, як вы заўважылі, яна афіцыйна пашыраная да гадзіны 30 хвілінаў. Хіба сёння не ўкладземся і будзе значна даўжэй, між іншага, таму што ўваходзіць новая рубрыка. Рубрыка «Глобальнае пытанне». Аўтар Ярослаў Сцешык ужо тут. Вітаю. Прывітанне, Сергей. Ярак, чаму мы павінны глядзець гэтую праграму і чаго чакаць ад гэтай праграмы, бо маем яе бачыць штотыдзень. Я ведаю, чаму гледачы павінны. Таму што будзем цікава распавядаць пра складаныя рэчы, будзем выкарыстоўваць найлепшае відэа, якое маем, і вельмі файную музыку. Нарэшце маем магчымасць скарыстаць. Простымі словамі, так. Справа ў тым, што аўтарская праграма «Глобальнае пытанне» выходзіла вось усё лета. І мы яе заўважылі. Таму што трэба было патлумачыць некаторыя складаныя справы, якія датычацца ўсяго свету і датычацца беларусаў. І вось я на гэтым пастаянна раблю акцэнт, што Беларусь гэта сярэдзіна, гэта цэнтр Еўропы, беларусы гэта еўрапейцы. І все, што адбываецца ў свеце, абавязкова адбіваецца на нас. А тое, што адбываецца... Не толькі добрае. Всё. І добрае, і кепскае, а тое, што робяць беларусы, таксама адбіваецца на ўсім свеце. Таму што цяпер свет глобальны, цяпер все ўзаемазвязана, і ігнараваць некаторыя рэчы проста немагчыма. Немагчыма ігнараваць. Сёння у нас праграма пра папулізм. Вось такая штука, з якой беларусы сутыкнуліся у 90-х і не маглі супрацьстаяць спакусе, і, на жаль, цяпер маем наступствы гэтага папулізму, і тое, што было тады, яно вызначыла лёс цэлага. Як кажа Зянон Пазняк, за грахі бацькоў разлічваюцца дзеці. Што ж, Ярак, будзем з табой бачыцца штотыдзень у праграме. Безумоўна, глобальнае пытанне, спадарства. Захвочваю абавязкова глядзець. Ярослаў Сцешык, і ўжо цяпер яно у нашым выданні, а я яшчэ не развітваюся. Галасуйце за мяне. Я выйшаў з народу, і толькі я ведаю, што трэба простаму чалавеку, як абараніць простага чалавека ад карумпаваных элітаў. Яны не хочуць вярнуць народу народнае дабро, а я зраблю ўсё па справядлівасці. Вы праслухалі набор тыповых папулісцкіх выбарчых лозунгаў. Вітаю, шаноўнае спадарства, з вами Ярослаў Сцешык, на Белсаце праграма «Глобальнае пытанне». І сёння мы разгледзім, што такое палітычны папулізм і як яго лячыць. Адзін з узорных папулістаў, 45-й прэзідэнт ЗША Дональд Трамп. Бізнес-магнат з тэлевізару, прадзюсар і тэлеведоўца, які часам здымаўся ў фільмах і серыялах, нечакана для ўсіх перамог на выбарах, абяцаючы зрабіць Амерыку вялікай ізноў. А суперніцу ад дэмакратаў Хілары Клінтон ён называў стаўленіцай карумпаваных элітаў. У яго рыторыцы гэта прысутнічала вельмі моцна проціпастаўленне добрага народу і кепскім элітам, кепскаму эстаблішменту.
Трамп рубіў з пляча. Каб спыніць нелегальную міграцыю, абяцаў пабудаваць сцяну на мяжы з Мексікай за кошт мексіканцаў. Не атрымалася. Каб амерыканскія рабочыя больш зараблялі, увёў высокія падаткі на імпартныя тавары. Купляйце амерыканскае, пераводзьце магутнасці ў ЗША. Але карпорацыі палічылі грошы ды інвеставалі ў рабатызацыю. У выніку некваліфікаваныя рабочыя страцілі працу. А каб захаваць уладу, Трамп нават заклікаў сваіх прыхільнікаў змагацца з усіх сілаў і ў выніку агрэсіўны натоўп штурмаваў Капітолій. Папулізм дае простыя адказы на складаныя пытанні, але тут шмат што упіраецца ў чарговы момант менавіта паліттэхналагічны. Любы паліттэхнолаг скажа, што калі ты хочаш быць палітыкам, а не палітолагам, то трэба табе імкнуцца да спрашчэння меседжаў. Трэба табе гаварыць простай мовай. Папулізм – гэта палітыка, скіраваная на шырокія масы людзей і абяцанне хутка і проста ўсё разруліць. Папулісты бываюць і левыя, і правыя. Яны могуць абяцаць спісанне ўсіх крэдытаў для насельніцтва і экспрапрыяцыю грошай мільярдэраў. У іх усё лёгка і проста. Каб перамагчы беднасць, трэба падняць мінімальны заробак у 20 разоў, а каб вылечыць наркаманаў, дастаткова расстраляць усіх наркадылераў. А яшчэ можна прыдумаць замежнага ворага і паабяцаць хуткую пераможную вайну. Наша земля, Донбасс, Крым, Крым уже наш, Донбасс, Херсон, Николаев, Харьков, Днепропетровск, Запорожье, Луганск, Одесса. А каб простыя людзі маглі купіць сабе ўсё, што захочуць, трэба прымусіць крамы зрабіць нізкія кошты. Чтобы сохранить фиксированные цены на товары и услуги и фиксированный курс, нам нужно контролировать импорт, экспорт, производство и потребление. То есть для этого нужна полноценная плановая экономика. А плановая эканоміка непазбежна вядзе да дэфіцыту, тлумачыць эканаміст. Прыклад папулісцкай гаспадаркі Венесуэла Николяса Мадура. Калі пераемнік Уга Чавеса забараніў бізнесоўцам паднімаць кошты, венесуэльская гаспадарка абрынулася. Вынік – у нафтавай дзяржаве дэфіцыт бензіну, вады і ежы. Даходзіла да таго, што людзі кралі на мяса жывёлінаў з заапаркаў ды елі катоў і сабак, каб не памерці з голаду. Венесуэльцы масава пачалі усякаць за мяжу ад беднасці і рэпрэсіяў. Я ў кепскім стане, я занадта худая і наўрад ці змагла б перайсці горы, і я баюся холаду. Беларусы таксама сутыкнуліся з папулізмам і пацярпелі ад яго. Калі на пачатку 90-х былы палітрук савецкай арміі і памежных войскаў КГБ прабіўся не проста ў дэпутаты, а ў кіраўнікі часовай камісіі барацьбы з карупцыяй. Оказывается, мы видели только то, что сверху. Когда вчера услышали, что сегодня ни копейки денег нет в казне, ни копейки. Імідж старшыні калгасу спрацаваў. Лукашенко ў першым туры прэзідэнцкіх выбараў набраў 45%. Ён быў свой для большасці, і ён даваў простыя адказы на складаныя пытанні. Гэта людзям падабалася. Калі ўжо прывесці нейкі прыклад вось папулізму, значыць, эксплуатацыі народных страхаў, фрустрацыяў і жарсцяў, ну то так, тут вось 93-94 год дэпутат Лукашенко спачатку як змагар з карупцыяй, пазней як той, который будзе помсціць за тыя крыўды, якія там просты народ спазнаў. Так, ён вось менавіта на гэта эксплуатаваў. Харызматычныя папулісты часта не давяраюць экспертнай супольнасці і цэлым інстытутам. Яны самі ведаюць, як лепш. Ад самага пачатку Лукашенко спрабаваў кіраваць эканомікай уручную. Это конец 94 года, когда он, приехав с отпуска, сказал остановить цены, вернуть их назад. То есть они были повышены, верните их назад. Просуществовали эти повышенные цены, пониженные, точнее, цены буквально не более месяца, их все равно пришлось отпускать. Бо калі тавар не прадаецца за рынкавы кошт, яго няма і не будзе. А будзе дэфіцыт, але для Лукашэнкі галоўная ідэя ручнога кіравання курсамі і коштамі – татальны кантроль над грамадствам. Нешта падобнае, напэўна, тычыцца і там такіх персанажаў, як Нікалас Мадура, ці там нябожчык, здаецца, ўжо Роберт Мугабе. Вось, ну, людзі, которым патрэбна перадусім улада,
Ну, а іншыя рэчы, ну, а там эканоміка можа пацярпець, народ можа таксама пацярпець. Да сярэдзіны нулявых гадоў луканоміку ратаваў шырокі расійскі рынок ды расійскія зніжкі і датацыі. Напрыклад, газ па $40 за 1000 кубометраў, прыгадвае Сергей Чалы. Никакой системности в развитии каких-то отраслей не было. Как правило, это были такие очень тактические идеи. Смотрите, в России мы можем продавать очень много сахара. Давайте модернизируем сахарные заводы. Давайте под видом нашего сахара будем продавать переработанный из тростникового кубинского сахара. Салодкі перыяд сяброўства з Расіяй скончыўся крызісам, першым з шэрагаў. Это 2006 год. Это выборы, которые не признал никто. И фактически Россия за признание политической этих выборов попросила серьезную цену. И тогда, в общем, это был последний бескризисный год, после которого пошло последовательное повышение цен, поступаемых в Россию, из России на газ. Тым не менш, сістэмных рэформаў ніколі не было праведзена, а звычкі ручнога кіравання засталіся дагэтуль. Он приходит, собирает совещание Совмина со своими специалистами и говорит, значит, задача наша на следующий год 3% экономического роста. Ему говорят, исходя из нынешней ситуации, которая сейчас есть, это невозможно. Вы, наверное, меня не очень поняли. Нужно, чтобы экономика... Ну, то есть вот, электричка стоит раз-два, да, экономика расти там 3%. Але цяпер Лукашенко не паддобрываецца да народу. Менавіта зараз у Лукашенка стала менш за ўсё папулізму. Ну, таму што зараз ён дасягае сваіх мэтаў утрымацца каля ўлады выключна такімі ваеннымі метадамі. Пасля таго, як Александр Лукашенко прызначыў сенатарам трэнера сваёй хакейнай каманды Дмітрия Баскова, датычнага да забойства Романа Бандарэнкі, некаторыя беларусы сумна параўналі яго з рымскім цэзарам Калігулам, які зрабіў сенатарам свайго каня, каб прынізіць выбарчую ўладу, а таксама шчодра раздаваў плебсу хлеб і відовішчы, ды жорстка распраўляўся з палітычнымі праціўнікамі. Але паводле стылю гаспадарання Александр Лукашенко – гэта класічны лацінаамерыканскі дыктатар-сацыяліст. І нічога унікальнага ў беларускай эканамічнай мадэлі ніколі не было, тлумачыць Сергей Чалы. Это абсолютно классический кризис для большинства латиноамериканских стран. Есть классическая работа Рузигера Дорнбуша, известного макроэкономиста, которая называется «История экономического популизма Латинской Америки». И там прекрасно описан вот этот вот цикл, когда к власти приходит какой-то условный там социалист-популист и начинает развивать экономику. Сначала это даже дает результат. Потом он просто начинает вкладываться туда, где ему хочется, туда, где рыночным способом деньги не пошли. И система валится, а тады адбываецца або змена ўлады, або, як у нашым выпадку, працяжны палітычны крызіс. Пасля дзяржаўнага тэрору 2020 года папулісцкая рыторыка Лукашэнкі перастала заварожваць нават суседзяў. За апошнія 2 гады сімпатыі украінцаў да Лукашэнкі ўпалі ўдвая. Цяпер толькі траціна наших суседзяў ставіцца да яго прыязна. Лукашэнку падтрымліваюць найперш жыхары ўсходняй Украіны і перадусім прыхільнікі ОПЗЖ, партыі «Опозіцыйна платформа за жыцця». Гэта партыя Віктора Медведчука, алігарха і кума Путіна. Лукашенко, диктатор. Чому? Нема свободи в вашій країні. У вас режим, який знищує свободу, люди не мають права голосу, не мають права вибору. Можно как угодно относиться к Лукашенко, но нельзя отрицать, что, давайте будем честны, в Минске гораздо чище, чем в Киеве. Твердая рука хозяйственник. Не, я не считаю его сильным политиком, я считаю его аморальным политиком. Это нездоровый человек, и ему нужно поскорее уйти в отставку. Украінцы занадта позна зразумелі, хто такі Лукашенко, мяркуе Віталій Портнікаў. В історії Білорусі У гісторыі Беларусі тады ўжо ўсё было. Забойствы на замову, разгон Лукашэнкам беларускага парламенту, знішчэнне Лукашэнкам беларускай нацыянальнай сімволікі, адмова ад уласнай гісторыі, барацьба з уласнай мовай, адмова ад інтэграцыі ў цывілізаваны свет і асаблівыя стасункі з Расіяй. Але украінцы маюць свой досвед папулізму. Уладзімір Зеленскі стаў прэзідэнтам і прывёў у Верхоўную Раду сваю партыю «Слуга народу» на хвалі папулярнасці аднайменнага тэлесерыялу, а таксама на абвінавачаннях папярэдняга прэзідэнта ў карупцыі.
Чаму ваши цукерки дагэтуль можно купить у крамах Москвы? Зеленский, да и, собственно, партия его имени, когда они шли на выборы, имели самый малый экономический блок по сравнению с любой другой политической силой. Зеленскі перамог у год, калі сімпатыі да Лукашэнкі ва ўкраінцаў былі найбольшыя. Новый президент першыя месяцы свайго кіравання нават спрабаваў граць Лукашэнку. Паводзіцца так, як Лукашенко на нарадах казаў: «Выйдзі адсюль, разбойнік». Гэта ўсё Лукашэнкаўшчына чыстай вады. Калі комік, шоумен і тэлебізнесмен стаў прэзідэнтам, аказалася, што ён фізічна не мог выканаць усіх сваіх абяцанняў. Накшталт вывесці эканоміку з ценю, развіць унутраную вытворчасць, забяспечыць свабодную канкурэнцыю. Бо ў прэзідэнта ўкраіны толькі 3 функцыі – замежная палітыка, абарона і гарантыя Конституцыі, нагадвае Алексей Белязе. Человек пообещал нечто, совершенно не понимая, как функционирует государственный аппарат, государственное управление и как распределены полномочия между различными ветвями власти. Таму цяпер нямала і расчараваных у Зеленскім украінцаў. Владимир Александрович по пунктам называл, вот что он сделает, я ваш приговор и так далее. Даже из того популистического выступления ничего не выполнено. Думал, будет борьба с коррупцией, что у нас мы, в общем, вернем территории, налоги снизятся для малого и среднего бизнеса. Он скопил свою команду, которая имеется 250 депутатов. Это все купленные. Он строит из себя Лукашенко. І Лукашенка, і Зеленскі, і Трамп прыйшлі да ўлады ў межах дэмакратычных працэсаў. Дэмакратыя – жахлівая форма кіравання, калі не параўноўваць яе з усімі іншымі. Так казаў брытанскі прэм'ер-міністр Уінстон Чэрчыль, які ў 1945 годзе пасля перамогі ў Другой сусветнай вайне прайграў на выбарах і спакойна сышоў з пасады, не стаў трымацца за ўладу сінімі пальцамі. Залежнасць ад галасоў шырокіх народных масаў – гэта слабое месца дэмакратыі, але нідзе ў свеце няма дыктатуры з высокім узроўнем жыцця і без канцлагераў. Каб папуліст не вырас у дыктатара, дэмакратычныя грамадствы маюць сістэмы падзелу ўлады. Напрыклад, незалежны Нацбанк не будзе друкаваць грошы толькі каб выканаць перадвыбарчыя абяцанні прэзідэнта, у тым ліку і ва ўкраіне. За счет того, что все еще в банковском деле присутствует частный сектор и все еще у нас существует независимая пресса, сразу же любой несуразный шаг главы Центробанка будет тщательно обсуждаться. Но и есть все надежды, что совместными усилиями банкиров либо совместными усилиями прессы это будет остановлено. Прышчапіць імунітэт ад папулізму можна нават у школе ды інстытуце, вывучаючы асновы палітычнага жыцця. Это прасоўванне адукацыі, асабліва ў рамках адукацыі крытычнае мысленне. Уменне сукупнасць інструментаў рацыянальнага аналізу рэчаіснасці. Таксама варта вучыць сваю гісторыю ды гісторыю нашых блізкіх і далёкіх суседзяў. Беларусы пакуль не адваявалі сваё права на свабодныя выбары, і ў нас наперадзе вялікі і цяжкі шлях да дэмакратыі, але мы яго абавязкова пройдзем. З вами быў Ярослаў Сцешык з глобальным пытаннем. Нацыянальныя сімвалы 30 гадоў таму сталі дзяржаўнымі. Гэта 19 верасня 1991 года зацвердзіў Верхоўны Савет 12-го склікання. Бел-чырвона-белы сцяг залунаў на дзяржаўных установах, узнялі герб пагоня. А наша краіна афіцыйна была названая Рэспубліка Беларусь. Я, спадарства, памятаю тагачасныя падручнікі па гісторыі Беларусі. Іх вокладка была бел-чырвона-белая, але потым гэтыя колеры змянілі. Як змянілі і афіцыйныя сімвалы. Александр Лукашенко ініцыяваў рэферэндум у 1995 годзе і фактычна вярнуў мадыфікаваную савецкую сімволіку. А за адно і двухмоўе. Рэферэндум адбыўся з парушэннямі, а таму дэ-юра нацыянальныя сімвалы і надалей застаюцца дзяржаўнымі. Аднак гісторыя панавання Лукашэнкі – гэта знішчэнне нацыянальнага. Пік – леташнія пратэсты. Нацыянальныя сімвалы не былі сімваламі нейкая там апазіцыі, як казаў Лукашенко, але кожнага беларуса, які прагне свабоды і незалежнасці. Белая тканіна ў беларускай крыві летась. Гэта
нашыя сімвалы. Бел-чырвона-белы сцяг – гэта сімвал нашага змагання, перамогаў і паразаў, нашых герояў і нашых ахвяраў, беларускасці і праўды. І маючы такія сімвалы, нельга быць ані рабамі, ані ў пройгрышы. З днём герба і сцяга вас, беларусы! Сергей Пацасонны, да сустрэчы.